Президент Беларуси Александр Лукашенко наведаў Хойніцкі район. Кіраўнік дзяржавы пабываў у Палескім радыяцыйна-экалагічным запаведніку. Тут прэзідэнта азнаёмілі з навуковай і эксперыментальнай работай, якую праводзяць вучоныя. Пагутарыў Александр Лукашенко і з журналістамі. І, як звычайна, цікавіла ўсё. Ад пытанняў росту цэн да тэмы летняга адпачынку прэзідэнта. Шмат увагі ў ходзе размовы з журналістамі Александр Лукашенко надаў тэме развіцця Гомельскай вобласці і чарнобыльскіх рэгіёнаў у прыватнасці. Для прэзідэнта развіццё гэтых тэрыторый шмат у чым асабістая тэма, якую ён ведае, што называецца ў асобах. Тое, што сёння чарнобыльскія рэгіёны развіваюцца дынамічна, прэзідэнта радуе. Галоўны паказчык новага жыцця, на думку кіраўніка дзяржавы, высокая нараджальнасць. На развітанне кіраўнік дзяржавы пажадаў журналістам здароўя, удачы і шчасця і заклікаў не баяцца ездзіць у так званыя чарнобыльскія раёны. Тут можна жыць і адпачываць. У Вецы прайшло пасяджэнне выязной сесіі Гомельскага абласнога савета дэпутатаў. Удзельнікі прааналізавалі, наколькі эфектыўна на тэрыторыі Гомельшчыны выкарыстоўваецца нерухомасць усіх формаў уласнасці. Так, летась на тэрыторыі Веткаўскага раёна выявілі каля 130 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваюцца. Сёння палова з іх ужо знаходзіцца ў гаспадарчым абароце. Частка знесена, астатнія да зімы павінны знайсці сваіх гаспадароў. Для гэтага існуюць прывабныя льготы і прэферэнцыі. Напрыклад, продаж аб'екта за адну базавую велічыню. А дзяржава вырашае такім чынам і яшчэ адну задачу. З'яўляюцца так патрэбныя зараз новыя працоўныя месцы. Прадстаўнікі мясцовых органаў улады сёння правядуць прамыя тэлефонныя лініі. На пытанне жыхароў рэгіёна адкажа старшыня Гомельскага аблвыканкама Уладзімір Андрэевіч Дворнік. Нумар тэлефона 75 12 37. Гамельчан выслухае старшыня Гомельскага гарвыканкама Пётр Алексеевіч Кірыченка. Звяртацца варта па нумары 75 19 84. Час работы прамых ліній з 9 да 12 гадзін. БМЗ за 5 месяцев 2017 года повялічыў экспорт своей продукции на 40%. Акрамя гэтага, географию поставок поширили 4 новые краины. Упершыню металлопродукция отгружена у Сенегал, Мауританию, Кот-Дивуар и Гану. Усяго за 5 месяцев бягучага года покупниками предприемства были компании за 46 краин. На экспорт поставлена продукции на сумму более за 375 миллионов долларов, что выше за узровень минулого года на 40%. У Гомельскім медуніверсітэце выпускнікам уручылі дакументы аб вышэйшай адукацыі, 5 гадоў партай працы і вось вынік на руках. Дыпломы атрымалі 150 цяпер ужо былых студэнтаў медыка-дыягнастычнага факультэта. Яшчэ 50 чалавек у ВНУ падрыхтавалі на факультэце для спецыялістаў з замежных краін. Аднак для маладых медыкаў навучанне на гэтым не завяршаецца. Наперадзе інтэрнатура і яшчэ шмат экзаменаў, каб пацвердзіць кваліфікацыю. Аднак першы, бадай, самы важны крок зроблены. Яны ўрачы. І зараз наступае час на практыцы выкарыстоўваць атрыманыя веды. У Гомелі ў рамках дабрачыннай праграмы «Юныя таленты і экалогія 21-га стагоддзя» прайшла прыродаахоўная акцыя «Квітней мой край». Яна існуе больш за 10 гадоў. З'яўляецца штогадова і заўсёды прымеркавана да святкавання Дня аховы навакольнага асяроддзя. Кожны год абіраецца новае месца яе правядзення. Часцей за ўсё гэта дзіцячыя дамы сямейнага тыпу і навучальныя ўстановы рэгіёна. Сёлета пляцоўка і дзейства стала сярэдняя школа нумар 1 горада Гомеля. Тут падчас акцыі школьнікі Новабелецкага района разбілі клумбы і высадзілі больш за 400 шматгадовых раслін, у тым ліку квітнеючых і дэкаратыўных. Выстава ў тэхніцы «Батык. Гармонія колеру» адкрылася ў музеі аўтографа Цэнтральнай гарадской бібліятэкі імя Герцена. Гомельскі майстар Ірына Суздальцева праставіла 12 работ, выкананых на бавоўне і шоўку. Празрыстыя, стрыманыя ў фарбах ілюстрацыі, выглядаюць незвычайна гарманічна і разнастайна. Майстар, дарэчы, біёлаг па прафесіі, старанна прамалёўвае дэталі, ствараючы сапраўдныя творы мастацтва, шматаблічныя па колеры і сюжэце. Невыпадкова значны ўплыў на творчасць мастачкі аказалі карціны кітайскіх майстроў. Фарба быццам ажывае на тканіне, што дапамагае Ірыне выказаць свой настрой, пачуцці, думкі, уражанні ад навакольнага свету і прыроды, галоўнага натхняльніка аўтара. Асновай выставы з'яўляюцца кветкі, багацце якіх настройвае прысутных на пачуццё лёгкасці і эстэтычнага задавальнення.